Апошнім часам у топе правапарушэнняў сярод моладзі дзеянні экстрэмісцкага характару. Спецыялісты ўпэўнены, часцяком дзеці не ўсведамляюць, што такія ўчынкі могуць негатыўна адбіцца на іх будучыні. Наши дети действительно начали совершать такие преступления, которые, наверное, скажем так, нетрадиционные даже для детей. Это и разжигание национальной розни, преступления, это и оскорбление представителей власти, оскорбление президента. То есть вот даже в такую сферу, скажем так, дети наши вовлечены. Недастатковая ўвага бацькоў да сваіх дзяцей можа прывесці да непапраўных наступстваў. Прыкладам можа служыць нядаўні інцыдэнт у Смалявіцкім раёне. Двое непаўналетніх вырашылі пакатацца на матацыкле, але ўрэзаліся ў дрэва. У выніку аварыі абодва загінулі. Таму важна прафілактычную работу бацькамі пачынаць з ранняга дзяцінства. Важна стварыць умовы для гарманічнага развіцця дзяцей, арганізоўваць вольны час, далучаць іх у спартыўныя секцыі, гурткі па інтарэсах і валанцёрскія праекты.